Толькі што мы выйшлі з цэнтра літоўскай дэмакратыі, з Сеймаса Літвы, дзе разам з Анатоліем удзельнічалі ў сустрэчы нашай абранай прэзідэнткі Святланы Ціханаўскай з новаабраным спікерам літоўскага Сеймаса. Практычна гэта адна з першых сустрэч новага спікера з буйным лідарам, і гэта паказвае, што Беларусь сапраўды з'яўляецца на павестцы літоўскага парламента на досыць высокам месцы. Безумоўна, гаварылі пра нашых герояў, палітвязняў, якіх выдварылі з краіны, і тут мы, безумоўна, дзякавалі Літве за ўсю тую падтрымку, якую яна аказвала і аказвае нашым палізняволеным і беларусам наогул. І тут таксама мы атрымалі пацверджанне ад спікера парламента, што становішча беларусаў у Літве не пагоршыцца. Літва працягне дапамагаць беларусам у легалізацыйных пытаннях, у пытаннях мабільнасці таксама. І, безумоўна, для нас гэта вельмі важна, каб беларусы маглі заставацца ў Літве, жыць, працаваць да таго моманту, як мы ўсе не вернемся на нашу радзімую Беларусь. Анатоль, пра што яшчэ гаварылі? Ну, новы спікер, новыя магчымасці, крыху канкрэтыкі. Заўтра тут будзе прэсавая канферэнцыя з удзелам дэпартаваных палітвязняў. І ёй таксама прыме удзел спікер Сейма, і гэта сведчыць пра тое, што ён рэальна хвалюецца за лёс беларускіх палітвязняў. Па-другое, мы думаем, каб зладзіць выставу, прысвечаную дню народзінаў Алеся Бяляцкага, і гэта таксама акцыя салідарнасці з палітвязнямі. Мы аптымістычна глядзім на падпісанне дамовы аб супрацы дэмакратычных сілаў Беларусі і Сейма Літвы, і мы заглядваем нават у 27-й год, калі Літва будзе старшыняваць у еўрапейскім звязе, і думаем пра канферэнцыю, у якой прынялі удзел спікеры розных парламентаў, і каб мы гаварылі пра Беларусь і беларусаў, пра тое, што гаварыў Дзеніс. Гэта і межы, гэта і інтэграцыя беларусаў тут у Літве, і гэта добрыя суседзі, Літва і Беларусь.